магілёве пройдуць гульні адборачнага цыклу да чэмпіяната Еўропы па футболе сярод жаночых маладзёжных зборных матчы ў групе нумартры, дзе гаспадынямі выступаюць беларускі адбудацца ў оршы і магілёве нашы саперніцы зборныя аўстры, Бельгіі і літвы у гэтыя ж дні праходдзяць гульні ў астатніх групах, іх усяго 11.ераможца кожнай і дзець лепшых уладальнікаў друг других месцаў трапяць у фінальную стадыю. Уладальніка у пуцёвак ад нашай групы даведаемся ў бліжэйшыя сем дзён. Першая сустрэча ў магілёве пройдзе ў чацвер. На стадіёне Спартак Бельгія згуляе з літвой. Пачатак сустрэчы ў 19 гадзін.